Чому ж сьогодні ночка одніє, і як от сонця ніва ясніє? Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Чому ж сьогодні з неба ангели людей збирають з ним на веселу? Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Чому ж сьогодні люди співають, дари приносять, Бога славляють? Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Чому ж і зорка зяє так дивно, над королями світить неспинно? Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим святлом грешний світ озарився. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Брати і сестри, збираємося в урочистость Богородиці Марії. Перший день Нового года, і як же пригожа, сапраўды розпочинати його з Божої Маті. Ось святкуємо пригожость її обрання. Ось Богородиця, ось це сполучення так само греческого слова тхеотокос, тхеос Бог, і тиктеї нараджать, ось Богородиця, тобто та, яка народила Бога. Ось дякуємо Богу за дар Марії, за тое, што так умілавала Бога, што у сваім вось гэтым мацярынскім пакліканні таксама з'яўляецца маці нас усіх, маці касцёла, маці ўсіх вернікаў. І мы хочам сапраўды аддаваць сябе, нашай сем'і пад яе заступніцтва, нашу парафію. Вось падчас гэтай святой імшы молімся за ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, за ўсе вашыя справы таксама складаем на гэты Божы алтар, каб Бог усцяж благославіў і даваў патрэбныя ласкі на шляху нашага збаўлення. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб годна удзельнічаць у гэтай святой ахвяры. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам, занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая. Тому прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў святых, і вас, браты і сёстры, Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амінь. Пане, змілуйся над нами.
змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, даруй небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Рабу Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і свету, прийми моление наше, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами. О, тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим хвале Богайся. Аминь. Молимся. Боже, Ти проздявоче материнство Найсвятейшей Панны Марии, одарив людей ласкою вечного збавлення. Дай просим, каб мы спознали заступництва Той, праз якую приняли Твоего Сына, криницу життя вечного, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне кнігі лічбаў. Прамовіў пан да Майсея, кажучы: «Скажы Аарону і сынам ягоным: так бласлаўляйце сыноў Ізраіля, кажучы ім: няхай благаслаўляе цябе пан і аберагае цябе. Няхай распраменіць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. І будуць заклікаць імя маё над сынамі Ізраіля, і я благаслаўлю іх». Гэта Слова Божае. Няхай Бог змилуется над нами. Няхай Бог змилуется над нами. Няхай Бог змилуется над нами и благословить нас. Няхай зазяє обличчя Його над нами. Как на землі ви спознали Ягоную дорогу, і ж усіми народами Його звавление. Няхай Бог змилуется над нами. Няхай веселятся и радуются все племена.
сябе народы ўсе. Няхай Бог нас благословляє, нехай бояться Його всі межі землі. Няхай Бог змилується над нами. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа Сына Свайго, які ўсклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слово Божие. Промовив до нас про Сина. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час пайшлі пастухі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлоне. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Паслухайце, калі ласка, пастырскі ліст на ўрачыстасць Святой Багародзіцы Марыі у сусветны дзень малітву за мір нашага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага. Калі хто ў Хрысце, той новае стварэнне. Даўняе мінула, вось сталася новае. Любыя браты і сёстры ў Хрысце Пану, у імя Маці Божай Святой Багародзіцы Марыі распачынаем сёння новы 2025 год, юбілейны год хрысціянства. Праз Дзеву Марыю нам дадзены Божы Сын, а калі хто ў Хрысце, той новае стварэнне. Даўняе мінула, вось сталася новае. У пасланні да Галатаў святы апостол Павел назваў гэты момант паўнатой часоў, бо з гэтага моманту ва ўсёй гісторыі чалавецтва адбыліся фундаментальныя перамены. Дзякуючы збаўчай місіі Езуса Хрыста мы былі адкупленыя з-пад падпарадкавання закону,
атрымаўшы годнасць усынаўлення як сыноў Божых. Таму ты ўжо не слуга, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. З гэтай падзеяй, нараджэннем Езуса Хрыста, наладзіліся абсалютна новыя адносіны паміж Богам і чалавекам. З гэтага часу мы можам звяртацца да Яго, усклікаючы, як сапраўдныя дзеці, «Абба, Ойча». Цяжка ўявіць сабе больш сардэчныя словы, якія адлюстроўваюць поўны давер і велізарнае пачуццё бяспекі дзіцяці, якое звяртаецца такім чынам да бацькоў. Варта пры гэтым узгадаць, што арамейскае слова «абба» выяўляе не толькі вялікую пашану, якая належыць бацьку, але і цеплыню. Сённяшняе Евангеліе, як мы чулі, гаворыць нам пра Марыю, Маці Божую. Насамрэч толькі адным сказам. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. Гэта быў яе адказ на ўсё, што адбываецца. Марыя прымала блізка да сэрца ўсё, што адбывалася з ёю, нават нягоды, і змяшчала іх у сваім сэрцы на належнае месца. Яна зрабіла гэта таму, што ўсё з любоўю ўзяла ў сваё сэрца і ўсё даверыла Богу. Марыя з'яўляецца менавіта такой, якой Бог хоча, каб і яго касцёл быў у 21 стагоддзі. Дадае папа Францішак, як маці, пяшчотны, пакорны, бедны, у сэнсе матэрыяльным і багаты на любоў, свабодна ад граху, падзелаў і нянавісці, з'яднаны з Езусам. Святы Айцец падкрэслівае, што для сённяшняга падзеленага і збянтэжанага свету Марыя з'яўляецца маці надзеі, заступніцай спакою і еднасці. Менавіта гэтую навіною і распачынаецца новы 2025 год. Ён распачынаецца, як зазначыў папа Францішак, з гэтай навіны. Бог прыходзіць у свет як сын, каб учыніць нас дзецьмі Божымі. Які цудоўны падарунак, падкрэслівае папа Францішак і адзначае вельмі канкрэтныя плёны гэтага падарунку для нас. Нават калі гаворыш, калі адчуваеш, што не можаш справіцца, калі баішся, што ты бескарысны, калі цябе ахоплівае страх, што ты не выйдзеш з таго ці іншага тунэля, нейкага цяжкага выпрабавання, Бог увесь час паўтарае табе: адвагі, я з табой, ты маё дзіця, ты не адзін. І ён гаворыць нам гэта, калі прыходзіць на свет. Ён кажа гэта літаральна такім чынам, уваходзячы ў нашае чалавечае жыццё і нашай сітуацыі. Я з табою, нястомна паўтарае нам Пан Бог. Ва ўрачысцасць святой Багародзіцы Марыі мы яшчэ раз перажываем праўду аб прысутнасці Бога сярод нас. Менавіта яна з'яўляецца для нас крыніцай сілы і благаслаўлення. Гэта непарушны цэнтр нашай надзеі, гэта гарачае ядро, якое падтрымлівае нашае існаванне. Таму той, хто не глядзіць на крызіс у святле Евангелля, як падкрэслівае папа Францішак, глядзіць на крызіс без евангельскай надзеі. Той успрымае крызіс без надзеі. А той, хто мае адвагу нагадваць нам, што Бог усё яшчэ з намі на караблі касцёла, што Ён з намі ва ўсім і ўсюды, той знойдзе сілу ў яго, а ў супярэчнасцях ці разгубленасці ніколі не будзе адчуваць сябе прыгнечаным. Папа Павел VI, устанаўліваючы Сусветны дзень міру, падкрэсліваў яго надканфесійны характар. Прапанова прызначыць першы дзень года днём міру не павінна быць выключна нашай рэлігійнай ініцыятывай. Гэта значыць каталіцкай. Пажадана, каб усе сапраўдныя сябры міру далучыліся да яе як да іх уласнай ініцыятывы і каб яна выяўлялася ў тых формах, якія адпавядаюць індывідуальнаму характару ўсіх, хто бачыць, наколькі прыгожым і неабходным для ўмацавання міру, гэта фундаментальнага дабра, з'яўляецца спалучэнне ўсіх галасоў сучаснага чалавецтва ў адзінагалосны хор. У сваім пасланні на 58-й Сусветны дзень міру «Адпусці нам правіны нашы, адары нас тваім спакоем» папа Францішак нагадвае, што выбраная тэма сугучная біблейнаму і касцёльнаму сэнсу юбілейнага года і натхнёная ў прыватнасці энцыклікай «Лаўдату сі» і «Фрателлі тутті», у першую чаргу паняццямі надзеі і прабачэння.
Сэрцам юбілею заклікам для навяртання, скіраваным не на асуджэнне, а на прымірэнне і ўсталяванне міру. Сапраўды толькі на падставе сапраўднага асабістага грамадскага міжнароднага навяртання зможа расквітнець сапраўдны мір, які праявіцца не толькі ў вырашэнні канфліктаў, але і ў выглядзе новай рэальнасці, у якой будуць аздараўляцца раны і шанавацца годнасць кожнага чалавека. На парозе юбілею 2025 года Святы Айцец нагадвае пра глыбокія біблейныя карані юбілею, як часу вызвалення і міласэрнасці, калі кожныя 49 гадоў народ атрымліваў магчымасць пачаць жыццё нанова. Папа нагадаў, што юбілей заахвочвае да шэрагу зменаў, каб супрацьстаяць сучаснаму стану несправядлівасці і няроўнасці, падкрэсліваючы, што кожны чалавек мае права на годнае жыццё. Таму папа заклікае трымацца цвёрдай прыхільнасці спрыяць шанаванню годнасці чалавечага жыцця, ад зачацця да натуральнай смерці, каб кожны чалавек мог любіць сваё жыццё і глядзець у будучыню з надзеяй, жадаючы развіцця і шчасця для сябе і сваіх дзяцей. Ніводзін чалавек не павінен быць прыгнечаны. Мы, браты і сёстры, дзеці аднаго Айца, народжаныя свабоднымі паводле волі Божай, падкрэслівае пантыфік, заклікаючы пачуць роспачны крык аб дапамозе, які даносіцца з розных куткоў свету. Папа таксама акцэнтуе ўвагу на існаванне такой з'явы, як экалагічны доўг, што з'яўляецца новай формай несправядлівасці. Святы Айцец указвае на цесную сувязь паміж экалагічным і фінансавымі даўгамі. Гэта два бакі аднаго медаля, логікі эксплуатацыі, якая вядзе да крызісу запазычанасці, тлумачыць папа Францішак, заклікаючы да стварэння новай глабальнай фінансавай архітэктуры. Папа прапануе канкрэтныя крокі для пераадолення крызісу, сярод якіх значнае скарачэнне або поўнае дараванне міжнародных даўгоў, стварэнне глабальнай фінансавай хартыі, заснаванай на салідарнасці і выкарыстанне часткі сродкаў, якія ідуць на ўзбраенне для барацьбы з голадам. Тым самым пантыфік прыгадаў заклік святога Яна Паўла II з нагоды юбілейнага 2000 года, які ў свой час прапанаваў разгледзець пытанне памяншэння, калі не поўнай ліквідацыі міжнароднай запазычанасці, што цяжарам ляжыць на лёсах многіх народаў. У гэтым пасланні папа падкрэслівае, што шлях да міру пралягае праз разбраенне сэрцаў. Сапраўдны мір можа нарадзіцца толькі з сэрца, вызваленага ад трывогі і страху вайны, падкрэслівае пантыфік, цытуючы святога Яна 23. Ён заклікае ўсіх людзей добрай волі працаваць на карысць міру, які пачынаецца з разбраення сэрца і гатоўнасці дараваць даўгі бліжнім. Папа Францішак таксама ўзнавіў заклік святога Паўла VI і Бенедыкта XVI да маладых пакаленняў. Давайце вылучым хоць бы 1% сродкаў, якія выдаткоўваюцца на ўзбраенне для стварэння глобальнага фонду, які б канчаткова ліквідаваў голад і садзейнічаў адукацыйнай дзейнасці ў найбяднейшых краінах, скіраванай на спрыянне устойліваму развіццю і барацьбу са зменай клімату. У заключэнні паслання папа Францішак звяртаецца да кіраўнікоў дзяржаў, міжнародных арганізацый і рэлігійных лідараў з заклікам зрабіць 2025 год сапраўдным годам міру і міласэрнасці. Мір прыходзіць не толькі з заканчэннем вайны, але з пачаткам новага свету. Свету, у якім мы адкрываем сябе змененымі, больш аб'яднанымі і больш братамі, чым мы сабе ўяўлялі. Падкрэслівае ў пасланні папа Францішак і дадае, што будучыня – гэта дар, каб выйсці за межы памылак мінулага і пабудаваць новыя шляхі міру. У гэты першы дзень Новага года з асаблівай руплівасцю молімся: Найсвяцейшая Багародзіца Марыя, Маці Касцёла і Каралева Беларусі, праз Тваё мацярынскае заступніцтва і Твае матчыныя рукі ахвяруй Езусу Хрысту, нашаму збаўцу, усіх нас, народ Божы і нашу любую айчыну, і вядзі праведнымі шляхамі ў 2025 годзе, юбілейным годзе хрысціянства.
Божа, благаславі Беларусь, благаславі ўсіх нас, каб, дзякуючы адданай веры і чуйнасці нашага сэрца на патрэбы бліжняга, мы змаглі паспрыяць якаснаму будаванню нашай сучаснасці, каб яна сталася трывалым і прыгожым падмуркам веры, надзеі і любові ў пілігрымцы надзеі. Свае пажаданні на радаснае святкаванне ўрачыстасці святой Багародзіцы Марыі, сусветны дзень малітваў за мір у свеце і на ўвесь новы 2025 год ад шчырага сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Мінск, 28 снежня 2024 года, свята святых немаўлят мучанікаў. Да Бога вызнаем нашу веру. Веру Бога Отца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які праз свайго Сына, народжанага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Багародзіцы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастыраў касцёла, каб даручаныя ім заданні яны выконвалі з верою і ахвярнасцю. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб заступніцтва Божай Маці ахоўвала нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодным з Евангеллем. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб іх ахвярную працу заўсёды цанілі і паважалі. Цябе просім. Молімся за ўсіх дзяцей, каб яны былі паслухмяныя сваім бацькам і ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Молімся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Цябе просім. Молімся о Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай
здароўя для Мелані ў дзень нараджэння, а таксама для Вольгі з падзякай Богу за ўсе ласкі. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб у нашых сем'ях панавалі спакой і згода. Цябе просім. Дзякуем Табе, Пане, за надзею, якую нам дае заступніцтва Святой Багародзіцы Марыі. Навучы нас браць прыклад з яе ў нашым штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. У Бетлеєм спяшаймо, да стайні потанцю. У яслях сам Сын Божий, Ён збавить грешний люд. Аньоли заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Аньоли заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Уклепши на колени, дитятка этого, своего витаем Пана, удачно плотим дом. Аньолы заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Аньолы заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. О Боже, кто спасает Твоей любови скарб, на сене приживёле Ты взводишь свой посад. Аньолы заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Аньолы заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Зайцом Ён ровным постре, не овесал володар, нам щиро спогадавши, прийняв життя тяжар. Аньолы заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Аньолы заспявайте, заиграйте пастушки, поклон Ему отдайте, балладары земли. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам, всьому костюлу святому. Милосердный Боже, Ты крыница и здійснення всіх добрих справ. Во урочистость Божей Маті, дякуємо Тобі за початок нашого збавлення. І просим, каб ми з радостю дочекалися Його плену, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с духом Твоим. О, горо серці, Спаси для Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Вовна это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збававенна.
каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі павадзяку. Пане святы і Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі табе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, отдаючи, адзначаючи урачистость Найсвятейшей Марии завсёды Девы. Яна праз дзеянне Духа Святого зачала Твайго адзінароднага Сына, і захоўваючы хвалу дзяваводства, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб наши галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа дзейсную моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаю смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале.
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла, і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам, святым Айцом Пія і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым, Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваё дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. О Тваё валадарства. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, варты, каб ты увайшоў да мяне, і скажы толькі слова, здароўлю на душу. Езус Христос учора і сёння той самы і навекі. Поклониться
правды адзіны, гэта наш Бог Христос. Цар сапраўдны не той, што ў золаце, а пастушым хлябу пучовамі непрыгожаны, аксамітамі пажам расходзіцца збавітае. Над яслямі мы над колыскаем непогрешная дева, чистая, вечная, юная и пригожая, Богородица, Матерь Божия. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'ємо. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. І з покорой кланялися все йому, отдали пошану Богу нашому. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Освятил ангел святый об чудах там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на земле. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на земле. І несуть аньоли пільно варту там, для дитяті Марії з Юзефом. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях і спокой на землі. Распознали и Мессию славного, Спасу нам посланного ласкавого. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях и спокой на землі. Молимся. Божава урачистасць Панны Марыі, Маці Сына Твайго і Маці Касцёла, мы з радасцю прынялі найсвяцейшы сакрамент. Дай просім, каб Ён дапамог нам дасягнуць жыцця вечнага праз Хрыста Пана нашага. Цудоўна, браты і сёстры, што мы разам сабраліся ва ўрачыстасць Багародзіцы Марыі, на гэтай святой імшы, каб узносіць хвалу Бога, але каб таксама і дарушаць гэты бягучы год
Вось, каб не гледзячы ні на што, мы мелі гэты давер да Бога в этой нашай штодзённасці, часамі вельмі прыгожай, часамі і стамляючай, праўда. Вось, і, канешне, каб у гэтым нашым такім штодзённым падарожжы на шляху да вечнасці, праўда, хочам, каб нам заўсёды спадарожнічала Маці Божая, і просім аб яе апецы. Вось, каб яе заступніцтва заўсёды было прысутнае ў нашым жыцці. Вось, усім такога добрага новага года у Божай ласцы, праўда, перажыць яго. Прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духом твоїм. Схиліться голови на благословлення. Бог крыніца і пачатак усялякага благаслаўлення, няхай шчодра адорыць вас сваю ласкаю і на працягу ўсяго года захавае вас у добрым здароўі душы і цела. Амен. Няхай Бог захавае непарушнасць вашай веры, дасць упэўненасць у надзеі і вернасць у любові, якая дапаможа вытрываць ва ўсіх выпрабаваннях. Няхай Бог захавае ў супакоі вашае жыццё і справы, цяпер і заўсёды выслухоўвае вашыя малітвы і шчасліва прывядзе вас да жыцця вечнага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Діти у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Пойдем все мы до стоянки, до Иисуса и Паненки, привитаем мы малого и Марию, Мати Бога, привитаем мы малого и Марию, Мати Бога, Віта Єсус наш коханий, патріархами,